Трум-трум. Дзе мой захоп? Чаму ён не адбываецца? Ёсць. Добры вечар. Добры вечар. Сёння... Так, спадзяюся, гук ёсць. Гук ёсць. Добра. У нас сёння Золондарк учора прапусцілі дзень, бо шмат працы да халеры, і мне падаецца, будзе яшчэ больш у наступныя тыдні. Яна просто не скончваецца. Там паглядзім, як гэта будзе ўплываць на стрымы. Спадзяюся, што аніяк, але тут ні на што нічога я з гэтым не зраблю. Вось. А сёння у нас Золондарк, у якім мы знаходзімся ў апошняй частцы выпрабавання. Мы робім выпрабаванне зараз цалкам на апошнія 2-3 стрымы, у якім нам трэба было дабрацца да гары Воўка, з гары Воўка на гары Воўка падняць сігнальны пісталет, і з гэтым сігнальным пісталетам пайсці на маяк адзінокі дзесьці на ўсходзе вострава і адтуль стрэліць з яго з гэтага пісталета. Гэта была мэта. Так, выпрабаванне працягнуць. Так. Мы тут замярзаем, ежы не хапае, усё дрэнна. Адразу ядзім. І вау! Вітаю, Вулчара, дзякуй вялікі за падпіску. Дзякуй вялікі. Дык вось, мы дабіраемся да маяка, і у нас часу, літаральна, я зараз усё паем, што ў мяне ёсць, насамрэч, таму што у мяне па ежы. Так, мы можам гэты паёк пачаць. Кляновы сіроп яшчэ ёсць, вось гэта ўсё. Подъедем. Чипсики. Бо мы начавалі літаральна на снезе у сярэдзіне завірухі. Нам толькі пашанцавала, што мы цёпла адзетыя. І на The Longest Journey адпраўляецца 2500. The Longest Journey я памятаю, як я паспрабаваў адзін момант. Зараз падбярэм і вырашым. Нам вельмі трэба спяшацца. У нас 2 дні. Я думаў, у нас 3 дні. Вельмі ўсё дрэнна тады. Так. Сарыентавацца. Першую чаргу нам трэба сарыентавацца. Зараз вельмі хуценька прыйдзецца прасоўвацца, бо хутчэй за ўсё, выпрабаванне таму мы зрабіць можам. Нам засталося толькі дабрацца да маяка. Але часу ў нас няма аніякага. Там я бачу вяроўку. Так, усё пабачыў. Нам трэба ўніз. Дык вось. The Longest Journey, якая справа? Я памятаю, як я паспрабаваў пагуляць дзесьці, не памятаю. 5 гадоў таму я прайшоў тады першую частку, якую я гуляў, была Dreamfall The Longest Journey. Гэта па тыпу другая частка гэтай гульні. І потым яшчэ, мне падаецца, адразу была Dreamfall Chapters. Можа, я прапускаю зараз нейкую. Карацей, я прайшоў тое, што было. І першую частку я так і прапусціў, таму што яна не вельмі патрэбна, не абавязковая для разумення сюжэта для наступных частак. Але было цікава, тым больш, што яна вельмі старая. Так вось, з першай часткай такая штука, што калі я паспрабаваў яе запасіць у папярэдні раз, была праблема ў тым, што комп быў занадта хуткі. То бок гульня скіпала кадры, скіпала ўсе дыялогі, нічога нельга было паглядзець, тебе імгненна ты апынаўся ў геймплей, які потым завісаў проста з таго, што занадта хутка ўсё адбывалася. Так. Можем бегчы. Вітаю, Рыган. У нас не хапае часу. У нас 2 дні і 10 хвілін літаральна. За 2 дні нам трэба прайсці 10-3 лакацыі, то бок зараз усё, што мы будзем рабіць, гэта падбярэм хутчэй за ўсё нашы рэчы. Мы пакідалі нашы рэчы ў хаце невялікай. Мы пойдзем туды, падбярэм, можа, павыкідваем частку рэчаў, возьмем толькі энергетыкі нейкую, можа, каву, і нідзе не стрымлівайся, будзем ісці 2 дні. У мяне з'явілася прапанова. Можна ж дэмку дадаць у спіс? Так, абавязкова. Больш за тое, я думаю, што мы можам па тыпу закідваць на гэтую дэмку, калі яна выйдзе, мы будзем працяг глядзець. Ну, па тыпу гэтай дэмкі. Калі, яна... Можна некалькі стрымаў дэмкі зрабіць, калі дэмка не памяшчаецца ў 3 гадзіны. Ось. Так, я толькі не помню, дзе я ўвогуле. Мы ў завіруху шлі, і ў гэтым вось самалёт. Добра, у нас ёсць арыентыр. Хата павінна быць вось у тым напрамку. Ці варта нам увогуле зараз ісці ў хату? Там можа быць неабходны нам рыштунак. Я не памятаю дакладна, што я там пакінуў. Тут не так, тут ніхто тоже ёё.
Угу. Усе балы на Kingdom Come ішлі. Ну, гэтага я ўжо назад вяртаць іх не буду, бо валідны варыянт. Так что придется пачакаць там з дэмкай. Ну, может, ты можешь закинуть 100 баллов, ну, по типу, хоць сарыентуемся. Просто можешь зараз просто ў чаце написать, бо у мяне ёсць пара дэмак падрыхтаваных, якія я жадаў... The Alters. Я сам жадаю пагуляць у The Alters. Так. Я толькі не ўпэўнены, мне падаецца, а у яе ёсць дэмка, так? Бо мне падавалася у яе толькі, ну, по типу, дата выхада нешта такое з'явілася. І ўсё, і дэмкі няма. Так, як нам спусціцца-то? Вось там унізе, а ці зможам мы падняцца потым назад, альбо просто забіць і неяк нам у ідэале знайсці шлях, які патрабуе як мага менш страты нашай энергіі. The Alters, для тых, хто не ведае, калі вы не ведаеце, то вы значыць вы не глядзіце Рудзі, паглядзіце Рудзі абавязкова. Гульня пра чалавека, які кланіруе самога сябе, каб спрабаваць выжыць на планеце. Гэта па тыпу будаўніцтва базы і, ну, такое не паўнавартаснае, як у выжывачы, а хутчэй такое па тыпу як у XCOM, калі вам гэта нешта гаворыць, альбо Fallout Shelter, нешта такога ўзроўню. Так, трэба хутенька сысці з гэтай паверхні. Ці нашыя больш цюшальныя. І з гэтым мне нешта нагадвае Risk of Rain, не Risk of Rain, як яна, Астранір, па тыпу будаўніцтва здабычы рэсурсаў. Плюс яшчэ ёсць цікавая механіка ўспамінаў у персанажаў. Напрыклад, з-за таго, што гэта клоны самога галоўнага героя, каб стварыць клона, які будзе адпавядаць нейкім вашым патрабаванням у гульне, вы ствараеце клон на сябе, у якога трохі змяненная памяць. Яго ўспаміны, скажем так, можа я зрабіў іншыя выбары ў сваім жыцці, якія адрозніваюцца ад вашых. То бок ён атрымаўся з большым, напрыклад, калі вы проста моцны хлопец, то ён больш там інжынер. Напрыклад, такое. Я так зразумеўся. Зразумела. З'явілася дэмка, я ўчора патыркала, мне падалося, гэта вельмі моя гульня. Окей. Маральныя дылемы. Добра. Я літаральна, ну, я не ведаў, што дэмка выйшла, таму так. Цікава. Добра. У мяне ёсць дэмкі, парачка дэмак. Калі мы сёння вельмі хутенька скончым па любой прычыне, ну, па тыпу мяне заб'юць, альбо мяне проста часу не хопіць, бо літаральна, калі выйдзе яшчэ вось гэты таймер, то ўсё, каб здана гэтым. Я, можа, паспрабую паглядзім дэмку, калі вы чулі. Нешта Hollywood Animal, ад беларускага распрацоўшчыка, які рабілі This is the Police, першую другую часткі. Яны зараз робяць пра Галівуд, нейкую па тыпу як менеджер Галівуда, але такі больш змрочны па тыпу непрыемныя часткі Галівуда. Нешта такое. Ось. Так. А ў мяне тут... Можа, тут будзе праход. Слухайце, магчыма, мы зараз абярэм шлях. Рызыкуем. У нас не застаецца нічога. Мы не можам зараз нармальна вяртацца да хаты. Без рэштунку пойдзем. Цёплае адзенне ў нас ёсць, адзежу знойдзем, мінімум рэштунка нашага павінна хапіць. Яна вельмі зацягвае. Круто. І Багема яе стрыміла ўжо. Шмат тэкста, які не трэба перакладаць, бо ён на беларускай. Ідэальна. Вось, я жадаў паглядзець, бо у мяне часу не было, і стрымоў я не бачыў. Было цікава паглядзець, што за яна. Вось. І яшчэ нешта, пару дэмак нейкіх было. Плюс у мяне ёсць адна гульня ў раннім доступе, якую я жадаў любым аматарам, хто любіць настолкі, не настолкі нават, а каму падабаецца ідэі ДНД. Ёсць такая гульня, але, на жаль, поўнасцю ангельская і не чакаецца ніякіх перакладаў, таму што ёсць для гэтага прычына. Ёсць гульня Archmage Rises, па тыпу ўздым архімага. Гэта гульня, у якой ёсць толькі адзін клас, які вы можете гуляць, гэта архімаг. І вы з'яўляецеся, там ёсць кідкі кубікаў, там ёсць згенераваны сусвет, поўнасцю згенераваны, згенераваныя квесты, стыль размовы, як у Моравіндзе, калі каму гэта штосьці гаворыць, то бок вы дазнаецеся аб новай рэчы, яна з'яўляецца ў дыялог з усімі персанажамі. Але з-за таго, што сусвет згенераваны, вы не ведаеце, што ўвогуле вы, з чым, якім праблемам вы сустрэнецеся. Так, я чую ваўкоў, халера з імі. Дык вось, у чым прыкалдэс яшчэ? Ёсць толькі адно захаванне, то бок гэта заўсёды Iron Mode.
Ваш персонаж загінае, вы спрабуеце як вучань архімагаў там коледж вы праходзіце у пачатку гульні. Вы спрабуеце стаць рэальным архімагам са сваёй вежай і ведамі, з якія вы збіраеце ў розных месцах і збіраецесь. Вось ну, такое прыкольна. Зноў гуляем гульню, якая мае дарк у назве. Так, гэта класіка. Нам трэба пашукаць яшчэ гульню з назвай дарк. Так, там ваўкі, але ад ваўкоў будзем пазбаўляцца проста. У нас жа ёсць гэтыя. Так, фальшфейры ёсць і у іх памяць. Добра. Тут у нас яшчэ ёсць пісталет, якім мы таксама можам карыстацца, але трэба пакінуць пару стрэлаў для... Ага, пячора. Ці яна мне падыдзе ўвогуле? Там ці прахадная яна? Давайте хутенька падыдзем, праверым. Мы зараз знаходзімся ў вельмі такім становішчы, калі мы вельмі зараз рызыкуем. Я не ведаю дакладна шляха да канчатковай кропкі. Я прыкладна арыентуюся, куды мне патрэбна, і туды іду. Але мне патрэбна дабрацца да маяка за менш, чым за 2 дні. І гэта прыкладна 2 лакацыі адсюль. Зараз будзем... Што ў нас па рыштунку, што ў нас па ваге? 21 кілаграм. У нас шмат... Нам не патрэбны некае паліва, нам не патрэбна, бо у нас шмат вугля. Тому дровы не збіраем. Нагадала аб Dark Pictures. Окей. Я не ведаю, я гуляў у гульню гэтых распрацоўшчыкаў, якія зрабілі Dark Pictures. Я не памятаю, якая іх самая папулярная. Нешта ў галаву не прыходзіць, ўсё ніякую назву, як яна была з Віндзіга і вось гэта ўсё. Ладно, я забыўся. Карацей, у іх ёсць іх асноўны, да. Навошта тады я распавядаю, калі назву та не згадаю. Дык вось. Я не ведаю, мне падаецца, іх вось гэтая гульня арыгінальная самая найлепшая, там усё астатняе, ну, такое. Можа, ёсць нешта, але я паспрабаваў і нават на падыходах такое сабе. Так, гэта магчыма, тут будзе пераход, куды мне патрэбна. Я спадзяюся, я не пераблытаў бакі і зараз іду ў патрэбную напрамку. Яны стваралі гульню з Вінам Дізелем? Не, наколькі я веду, не. Я магу блытаць. Я не настолькі глыбока за імі сачыў, бо мне было цікава... Мне падабаецца гульня кінцо, але і калі яно рэальна якаснае. Тут вельмі высокай якасці. Вось. Мяне хутчэй у пэўны момант натхніла Фарэнгейт, таму я вельмі, станоўча стаўлюся да такіх гульняў. Дзізелем памятаю уцёкі з Butcher Bay, так. І... Так, Escape from Butcher Bay, і там яшчэ была... там дапаўненне да яе было, наколькі памятаю, проста. Але гэта дакладна не тыя ж самыя хлопцы. Гэта іншыя людзі рабілі. Так. Няўжо тут няма праходу? Магчыма, я проста змарнаваў свой час. Але ёсць пазітыўны момант. Я, магчыма, не спатрэбілася паднімацца ўверх-уніз па вяроўке. Бо там невядома, як абыходзіць усё гэтую справу было. Альбо я зараз выйшаў да таго ж самага крыла. Так, волк. Давайте возьмем фальшфейр. Не, абыдзем волка. Он там заняты. Коли он ясі, і ён не павінен нас нападаць, правильно? Правильно же? 1 день 22 гадзіны. Тады я не зразумеў, што ты Він Дізелі гаварыў, калі згадваў гэтых распрацоўшчыкаў. Не-не-не, я нічога пра Він Дізеля не гаварыў. The Dark Pictures я толькі гаварыў. Вось гэтую гульню. І ў іх было... з Віндіго. Віндіго. У іх была гульня, у якой была пачвара, галоўны монстр гульні Віндіга. І там групоўка падросткаў прыехала ў загарадную хату дзесьці ў снезе. Да, вось, па тыпу... Потым іх пачало жэрці там маньянка і Віндіга і ўсё адразу. Ніякага Він Дізеля. Такой прыязджаеш у хату, а там на цябе Він Дізель прыходзіць. Так,
Усё яшчэ ухожу ўсё далей, але не бачу ніякага прахода. Мяса мы збіраць не будзем. З ежай адзінае, што я вось з усяго рыштунку пакінуў ежу, і гэта адзіная вялікая праблема. У мяне ёсць адзін паёк. Давайте, можа, возьмем, можа, мяса з гэтага. З аленя. Толькі нам патрэбна на збор. 0,6 кілаграмаў нават не варта з сабой браць. Толькі ваўкоў прыцягнем. Калі роль Віндзіка гуляе не Віндзізель, тады не цікава. Ну, блин, неблагі такі Віндзіка атрымаўся, бо лысы. І пра сям'ю нешта пачынае распавядаць. Так. Блин, там ёсць нейкі узгорак, вось туды можна падняцца, з яго паглядзець. Я не ўпэўнены, як гэта мапа ўвогуле павінна выглядаць. Так, гара павінна была застацца дзесьці далёка за мною. Ну, то бок, вось за ўсім гэтым, а гара, з якой я прыйшоў, але тут яшчэ іншых шмат. Блин, зараз заблукаю. Только не гаварыце мне, што гэта і ёсць тое возера, на якім стаіць. Не, гэта іншае. Альбо... Як я гэта абайшоў? Як я тут апынуўся? Я літаральна вось прыйшоў вось адтуль. Вось туды, куды я гляджу. Прямо. Вось адтуль я прыйшоў. Як я так абайшоў? Згубіўся. Карацей, вось яна хата і вось наш рыштунак. Ну, ёсць пазітыўны момант. Мы не страцілі шмат энергіі на гэта. Форсаж у стилі Dark Pictures. Ідэальна. Галоўны монстр уцякае ад вас на... Блин, тут увесь час быў альпінісцкі трос, які я з сабой на гару не ўзяў. Ну ладно. Так, ліхтар. Зараз трэба сабрацца з усім нашым рыштункам. У першую чаргу ежа. Гэта прыярытэт. Потым медыкаменты. Ежа. У першую ідуць гэтыя пайкі. І то, што згушонка... Увогуле можна ежу ўсю взяць, мне падаецца. Не такая цяжкая ўся. Так, вода у нас скончваецца амаль. Гэта дрэнна. У нас нам спатрэбяцца яшчэ болей суцішальныя. Возьмем. Яны не шмат важаць, таму возьмем усе. Калі мы падвярнем сабе нагу альбо нешта здарыцца, яны нам спатрэбяцца вось як мага больш. Далей. Тут гэтага ўсяго няма. Паліва для ліхтара. Колькі у нас у ліхтары... Давайте возьмем. Толькі паліва для ліхтара. Патроны браць ужо не будзем. Гэта не патрэбна. Сушоная скура, халера з ёй скінем абратна. Тут у нас мы можам пакінуць нешта. Мне падаецца, не. Мы не той, каб шмат узялі, насамрэч. Ну не, добра. Так, яшчэ што-небудзь я пакідаў тут. Ці варта патраціць часу і зараз сабе ваду паплавіць? Альбо мы па дарозе гэта зробім, калі нам спатрэбіцца. Вада амаль скончылася. Можа, нам пашанцуе з хатай, у якой ёсць туалет. Дзе яго возьмем ваду. Давайте, калі што, па дарозе развядзем. І зараз яшчэ адразу з'едзім што-небудзь. Так, у нас ёсць згушчонка. Уся я. Часу у нас няма ні халеры. Проста бегчы зараз. Як мага хутчэй. Бо інакш выпрабаванне мы не паспеем. Так, з'едаем усё гэта. Есть верагодна, што мы скончым стрым... Ну, як, не стрым скончым, а скончым за выпрабаваннем вельмі хутка. І я бы на гэтым скончыў з The Long Dark да часу, пакуль не выйдзе наступны эпізод. І у мяне пад рукою ёсць вось гэтая Hollywood Animal гульня. Вось, The Alters, я не ведаю, якая яна па памерах, але... ну на яе закінулі. Шкада, просто 1000 ўжо поінтаў закінули. Давайте паглядзім просто, як пойдзе. Я не ведаю, а ці вялікая там гэтая дэмка? Просто калі яна маленькая, то... Ну, просто прыкладна арыентавацца. Там гадзінка-дзве. Яе. Я яшчэ важную рэч забыў. Трэба ж сёння... У нас жа сёння канец галасавання. Мне трэба, я яшчэ з папярэдняга тыдня не падрыхтаваў, каб яно пераключылася ў рэжым гэтага тыдня. Ёсць. Добра, наше галасаванне сёння адбудзецца. Далёка не пайшла. Ага. Добра.
Просто я не ўпэўнены наконт абодвух дэмак, я не ведаю, які на памерах, але паспрабаваць просто хацелася б. І так, праз Альтарс я вось толькі зараз даведаўся. З Archmage Rises я быў увогуле стрым адвёў, бо гэта не зусім дэмка, гэта ранні доступ, у якім яны вельмі актыўна ўсё змяняюць, то бок некалькі там разоў змяняліся шматлікія механікі і генерацыя сусветаў і магчымасцяў і вось гэта ўсё. Вельмі дынамічна развіваецца на гэтай гульне. Так. Ці варта мне тут увогуле ўверх лезці? Одно добра, не замерзаем. Голливуд Animals 3 гадзіны багема стрымала. Добра, значит, не вельмі хутка. Так, более суцішальна. Добра, што я ўзяў усе іх з сабою. Так, ну можа усе, я не ўпэўнены, мне падаецца усе. Добра, калі Голливуд Animals 3 гадзіны, то можа не яго. Паглядзім. Можа у мяне... Я не ўпэўнены з-за таго, што я буду зараз актыўна ісці і на перапынкі на пачынак будуць па тыпу па гадзіне, па дзве, нешта такое. Я не буду стрымлівацца надоўга. І будзем ужо арыентавацца, бо з-за таго, што гэта будзе актыўна, гэтыя 2 дні як могуць імгненна прайсці, мы можам іх проста праспаць. Альбо вось зараз, як зараз, будзем вырашаць у літаральным моманце, што мы робім. О, чалавек памёрла. Я не памятаю, каб мы знаходзілі кагосьці тут. Нож, рукавіцы. У нас тканіны не той, каб шмат. Крэсіва. У нас ёсць запалкі, не будем браць. Шерстяные рукавіцы возьму. Бо у нас тканіны просто вось літаральна на нуле амаль. Я іх буду разрываць толькі, калі у нас тканіны скончацца. Нам спатрэбяцца, можа, бінты, якіх у нас апошні амаль заходзіць. І яшчэ у нас можа... Ну, рамантаваць адзенне мы ўжо не будзем, бо няма сэнсу. Ну, калі яно толькі на нас воўк не нападзе, толькі тады можа нешта будзем з гэтым рабіць. Глядзім. Так. Гэта і атрымліваецца. Вось тут магчыма, праз... Мне падаецца, вось праз гэтае месца я прыйшоў. Як жа мы добра апрануліся. Я памятаю, ну, наколькі я правільна, ці правільна, ці неправільна памятаю, я ўжо рабіў гэта выпрабаванне, яно ў мяне нават адзначана зараз, як зроблена, але яно было зроблена, калі гэта выпрабаванне вось толькі-толькі дадалі. Іх дадалі не адразу ў гульню. І гэта было адмаль з першых фічай, якую яны ўвогуле дадалі. Там, можа, 2 выпрабавання было тады. З мядзведзем вось гэта. Так вось, я тады, мне памятаю, наколькі памятаю, я ў цішотцы скончваў да маяка бег. Ну, па тыпу, у мяне не было рэчаў. Можа, я іх нават скідваў, каб хутчэй бегчы. Ну, без розніцы, замёрзну да замёрзну, а да маяка бы дабегчы. Нешта такое. Але ў мяне тады яшчэ паўдні дзесьці заставалася да канца, або дзень. Нешта менш напружана, чым зараз. Так. Пу-пу-пу-пум. Але я тады мапу ведаў добра, зараз я ні халеры не ведаю. Я Джон Сноу. Так, 20 гадзін. Окей. І у нас уже палова толькі нашай энергіі. Ці ёсць у нас кава? У нас, падаецца, няма такога, так? Ёсць бляшанка, але нам то трэбна вада, каб яе зрабіць. Цікава. Покидаем Волчью гору. Утешная долина, утешная долина. Давайте поглядим, мне падаецца мапа сусвету, яна показывае ўсё роўна. Вось. Утешная долина. Мы будем зараз дзесьці вельмі з поўначы ісці. Я не ўпэўнены зараз будем глядзець, дзе мы выйдзем. І нам трэба ў пункт запусцення вось сюды. То бок это узбярэжная шаша, разбітая шаша і пункт запусцення. І вось гэта ўсё нам трэба прайсці. Пажадана не спаць. Таму што кожная гадзінка патрэбна. Калі былі бы энергетыкі альбо кава, вось на ўсё, гэта бы мы падселі зараз вельмі плотненька. Я
не ўпэўнены, дзе мы ўвогуле мы доўга шукалі шлях з уцешнай даліны і вось неяк пашанцавала, знайшлі выхад. Тут яшчэ вяроўка, яшчэ энергію страцім. Лера. Дзе мы ўвогуле ва ўцешнай там? Не памятаю гэтага месца. Тых камянёў таксама. Просто ведаць бы, у якім баку мы. Я магу... Так, зарысаваць можам. Хаця б прыкладна месца. Гэта... Зразумеў. Усё, я ведаю, дзе мы. Добра, падойдзем. Зараз усю энергію страцім яшчэ. Ці мы можам дазволіць сабе одну ноч паспаць? Мне падаецца, не зусім. 19 гадзін. Вітаю, Дмітрий Ігорый. Здаўся, малайчына. Віншую цябе. Кайфы. Так. Яшчэ чыпсікі, яшчэ ежа. Спаць мы тут не будзем, бо яшчэ пакуль бачна. Зараз самае лепшае, што з намі адбываецца, гэта тое, што мы можам бачыць. Мы ведаем, куды мы ідзем. Так, вада, гэта добра. Але з таго мы воду дакладна браць не будзем. Так, яшчэ газіровачка адразу пойдзе ў ход. Ну ўсё, атрымліваецца ўжо ўсё. У прынцыпе, ўсё здано, не трэба нічога нідзе там дзесьці нейкія падпісываць яшчэ хадзіць, нешта там. Я не памятаю дакладна ўжо гэты працэс. Ось. Бо мне падаецца, у мяне ўсё як у тумане, як толькі я здаў. Усё, ідэальна, увогуле нічога не дакапацца. Так, оу, там воўк. Лера на яго на воўка. Бляха. Адзін заўважыў. Давайте папужаемся. Чаму ты не напужаўся? Бягі. Все добра. З адной стрэлы напужаліся. Церемонія сама. Ну там церемонія я ўжо... Я ўжо не памятаю. Отдайте мой диплом кадилланский, я уже был настолько задёбанный, что мне было пофиг. Так, я памятаю, як я ў завірухе ішоў тут, і я не ведаў, куды я іду. Будем зараз гэты вадаспад. Нам бы дарогу знайсці. Па дарозе можна ісці кудысьці на ўсход, і гэта то, куды нам патрэбна. Так, паспаць пасля гэтага абавязкова. Так, тут была пячора, добра. Зараз па вадзе і выйдзем. Там дзесьці павінна быць шаша каля гэтага самага. Ну, нават не шаша, там просто дарога будзе. Так, якраз каля вады. Дзесьці пад'ём, магчыма, будзе нешта такое, але не тое, каб шмат. Можа, ці ёсць у нас стомленасць ад перагрузу? 24:33. Не павінна. Мы нават можам доўга ісці і ўсё будзе ў парадку. Мы будзем яшчэ трымацца, не запаводлівацца. Бо зараз хуткасць гэта наш найлепшы сябар. Адзінае, мы можам пазбавіцца ад адзення нейкага, каб паскорыць наша перасоўванне, каб менш вагі было. Але я не ўпэўнены, што гэта добрая думка з улікам таго, што я не ведаю, куды я пайду. Ну, кожны наступны крок я не ўпэўнены, дзе я буду хавацца. Ось, лепей ўжо так. Бо зараз мы можам сабе дазволіць спаць літаральна на вуліцы. Просто ў гэтым самым мяшку спальным. Я вось не ўпэўнены, ці мае сэнс спрынтаваць увогуле ў такой сітуацыі, бо мяне марафон зараз, я ж не збягаю ваўкоў альбо нешта такое. Просто мне падаецца, тады ж больш энергіі страчу. Тут жа падняцца магчыма, так?
Не говорыш мне, што нельга. Я спадзяваўся на той масток забрацца. Ага, атрымалася. Добра. Так, ёсць. Добра. Таймер мой зараз самы злосны вораг. Якія ваўкі так не пужаюць. Каменях гэтых. Нават калі нешта сабе падвярнем, у нас ёсць медыкаменты. Ёсць шаша. Ну, зноў габару шаша, але якая тут шаша, вы паглядзіце на гэта. Я на дарозе. Вы бачыце дарогу? У мяне у вёсцы такія дарогі. Так. Добра, падымаецца завіруха. Бачанне яшчэ не ўпала, але пакрыху ўжо падае. Я ведаю гэтую лакацыю, а наступную я не ведаю. Моцная завіруха можа нам сапсаваць усё. То бок мы можам паспець зараз, але мы залежым ад нашага бачання. Невядома яшчэ, колькі яна працягнецца, калі яна пачнецца. Бо ідэальны быў бы варыянт проста вось, ну, чыстае надвор'е, і мы маем шмат энергіі. Можам рызыкнуць, потым паглядзець наступнай лакацыі, можа мае сэнс паспаць. Просто той час, пакуль ідзе завіруха. Ноч, дзень ужо без розніцы. Зараз ужо не да таго. Нават нізкая тэмпература ўначы мы вытрымаем. Так. Пазітыўнага, што вецер дуе ў спіну, а не ў твар. Так, давай. Тэмп нармальны, але зноў жа мы карыстаемся тым, што мы ідзем там, дзе мы ведаем тэрыторыю. Я выйшаў на дарогу спецыяльна, каб ісці хутчэй, бо гэта значна хутчэй, чым па снезе. Вось у гэтай хацінке можна пераначаваць, паспаць і вады яшчэ сабе наліць. Ну такія мары, так. Усе чагосьці жадаюць, а я чыстае надвор'е, да яшчэ энергіі. У мяне проста часу няма, я не магу сабе... Я мог бы дачакацца. Так, закінутыя хаціны. Я апошні раз не мог іх праверыць, бо тут воўк хадзіў. Нічога гэтага мне не патрэбна. Тут нічога і няма. Пу-пу-пу. Надвор'е яшчэ нармальнае, мы яшчэ бачым. Таму спыняцца тут не будзем, хоць і энергіі не хапае. Калі што, заснем у нейкай машыне па дарозе. То бок мы будзем проста залезем у машыну і ў ёй спаць будзем. Воўк усё ж абрабаваў. Ось жа паскуда якая. Махнатая, пухнатая. Так. Дзесьці быў паварот. Мне падаецца, гэта будзе той паварот, які мне патрэбны. Там будуць машыны... Там нешта такое было ў эпізодзе, але я не ўпэўнены, што там можна прайсці зараз. Ну, па тыпу, эпізод можа быў завалены, а можа гэта не толькі на эпізод распаўсюджваецца. Калі яно завалена, то мы пойдзем скрозь руднікі. Таксама ведаем тэрыторыю. Это адзіныя нашы два варыянты прыкладна па гэтым частцы мапы. Калі што, калі вы трохі згубіліся, дзе я знаходжуся, я на тэрыторыі, якая была ў эпізодзе з жонкай. Вось. А для тых, хто эпізоды не глядзеў, я накіроўваюся зараз на поўнач. Мне патрэбна выйсці на поўнач і ўсход прыкладна у тым напрамку. Зараз туды і накіроўваюся. Зараз я звярнуў на ўсход, вось на гэтую дарогу. Яна, магчыма, прывядзе мяне да новай лакацыі. Калі не, то мы пойдзем праз руднікі. Бо мы праходзілі ў эпізодзе там. Навошта я гэта зрабіў?
Можна не так паглядзець. Мне падаецца, я правяраў гэтую шлях. І праходу няма. Sun is setting. It's gonna get a lot colder soon. Мне падаецца так, мне падаецца, я правяраў папярэдні раз, і там усё завалена. Это яно? Выглядае, што так. Ці ёсць тут, можа, я не даглядзеў, нейкі пад'ём. Я бачу там дрэва ўверсе, але я не ўпэўнены, што я магу адсюль падняцца. Не, нешта ніякіх варыянтаў тут. Ну так, хутчэй за ўсё... Не, тут... А ніяк. Добра, ідзем назад. Пойдем праз руднік. Праз шахту гэтую старую. Я не памятаю гэтага чалавека, як... А, уже пуста, я правяраў. Ёсць хардкорны мод на сталкера, кліч Припяти, які літаральна ператварае гульню ў Лундарк. Я скажу так, са сталкерам вельмі дзіўная штука. Калі ён выйшаў, у мяне комп яго не цягнуў. Я праходзіў яго ўжо значна пазней. Але мне ў сталкеры вось якраз не хапала, мне не было цікава сюжэт, мне не было цікава праходзіць там і лакацыі мне не вельмі, персонажы мне не вельмі цікавыя былі. Але мне падабаўся вайб самой гульні. Мне хацелася бы мець вось выжывач. По тыпу лакацыі. Мне тады вельмі надоўга засеў DayZ, які, для тых, хто ведае, канкрэтна модам, калі ён яшчэ быў, то вельмі шмат вось гэтага адчування адзіноты і небяспекі ад іншых людзей. Пры гэтым ты заўсёды шукаеш куцякую ежу і адзенне. Але вось на гэтым даволі доўга сядзеў. Мне замена сталкеру была. Так, вось тут павінен быць пераход да руднікоў, да шахты. Unpopular opinion, мне не зайшоў сталкера. І гэта увогуле чакана. Блин. Я скажу, што чакана. По тыпу... Я лёгка магу зразумець, чаму ён можа не спадабацца. Таму што мне ён... Я бы не сказаў, што мне ён не спадабаўся, але адчуванне вайбу гульні мацней за саму гульню. То бок сама па сабе гульня, такое. Я не пранікся. Але з-за таго, якая яна гульня. За вайб 100 балаў, за гульню 10, я бы так даў. Але ціга, яно... Просто справа ў тым, што яшчэ... Не ведаю, там... Спальныя мяшкі, ежа. Вельмі залежыць ад таго, як збалансавана, таму што... Калі яно збалансавана... Усё роўна, мне падаецца, на рэльсах самой гульні... Можа, я не ведаю, яно можа спрацаваць. А проста некаторыя гульні, ім, як іх не мадыфікуй, у аснове ляжыць геймплей, які складана, які сам па сабе не моцны. Вось, яго складана выправіць. Неважна, наколькі ты шмат часу патраціш на баланс. Можна... Усё, ты мне прадаў гэтую херню, можна смажыць мяса кровасоса. Крывасос, дакладна. Усё дзеля гэтага, каб замест ваўкоў смажыць. А там гэтае самае, нельга падчапіць паразітаў з крывасоса. Крывасмока, наверное, нават. Будзе тады аўтэнтычна вельменькі. Вельменькі што? Што, адкуль гэта слово взялося? Так, мы ідзем, зараз мы падымаемся ў гару, і тут павінна быць гэтая шахта. Там, мы тут папярэдні раз даведаліся тым, што правяралі, і яшчэ знайшлі гэтыя... Там быў па тыпу як указатель сюды. Так. Мы стаміліся нармальна. Ці... Я не памятаю, ад стомленасці. Калі яна на нуле, наш персанаж, што ён будзе рабіць? Ён страціць прытомнасць праз некаторы час? Альбо ён будзе проста... Яму будзе складана.
Пакуль будем ісці праз... Так, у нас ёсць дзень 16 гадзін. Я не ўпэўнены, што гэтага нам хопіць. Мне падаецца, мы літаральна дзе-небудзь проста ад таго, што не ведаем, куды ідзем, трошкі згубімся. Так. Для мяне ўсе выжывачы выглядаюць аднолькава. Лічбова шкальны геймплей трошкі не марудзіць. Я скажу так. Я вельмі перагарэў на выжывачы ў пэўны момант. Так што я таксама гэта прекрасна разумею. Зараз, вось, ну, у пэўным моманце, літаральна зараз, у мяне з'явілася зноў зацікаўленасць у выжывачах. Я перагарэў на іх вельмі моцна. Мне ўжо было нецікава зусім. 23 толькі мы кілаграм можем пераносіць. Давайте, можа, дайдзем скрозь шахту да выхада. Будем прытрымлівацца левага боку шахты, бо нас будуць цікавіць любы выхад, які будзе бліжэй да левага боку. Больш там в основном на радыацыі. Не, лагічна, чаму не? Гэта наконт з'ядання гэтага самого крывасмока. Так, тут униз толькі, так? Ну, нам без розніцы, ў прынцыпе, так? Мы можем просто униз ісці. Ну, блин, мясо крывасмока з гарэлачкай, ну, самае што я. Адзін для аднаго створаны, правильно? Так вось, наконт выжывачоў. Мне яны просто настолькі... Я быў вельмі вялікім аматарам жывачоў у пэўны момант, і потым яны мяне просто задзеўбалі. Просто я... Мне патрэбны адзіны выжывач, за які за доўгі час я тады адолеў, гэта Сабноціка. Першая, другую я не адолеў. Вось. А для тых, хто не ведае, Сабноціка... За чаго? За чаго яна атрымалася? З-за таго, што есці, ну, як бы ежа і вада адыходзіць на другі план вельмі хутка ў гульне. Потым ты застаешся з будаўніцтвам базы, і ты будуеш базу не проста дзеля таго, каб будаваць базу, калі табе гэта падабаецца як працэс, а для таго, каб даследаваць далей тэрыторыю. Ты будуеш розныя транспарты, ты шукаеш, як дабрацца да наступнай кропкі ў сюжэце. Таму гэта вельмі цікавая штука. Ось, вельмі рэкамендую, калі не гулялі у выжывачы, калі вам плюс-мінус, нават калі вам задзяўбала ідэя выжывачэй, паглядзіце на Сабноціку першую. З другой больш пытанняў. Ну, у мяне больш пытанняў. Я памятаю ўжо гэтую размову, мне падаецца, зараз па другому кругу пойдзе. Вось, любая, мне падаецца, Below Zero таксама падойдзе. Вось, просто першая частка, скажем так, трымае вельмі ў сакрэце адну вялікі сакрэт гульні, які ў другой частцы адразу, ну, па тыпу, гэта ўжо факт. Вы нічога з гэтым не зробіце, просто ведаеце адразу. Максімум быў Don't Starve. Don't Starve для мяне просто канцэнтрацыя вось гэтага лічбовага выжывача з базамі. Так. Don't Starve, ну, так, я таму Don't Starve трапіў у момант, калі я ўжо не мог глядзець на выжывачы. Просто, не. Візуальны стыль 10 балаў, ну, з 10. А за геймплей я ўжо не мог просто, не, дзякуй. Глядзець яшчэ на адзін выжывач. Не такой, як усе, гэта было складана. Мульчашнасць так, яна дапамагае. Мне падаецца, я зараз па колу хожу. З мінусам нам нельга доўга хадзіць, нам трэба як мага хутчэй прасоўвацца наперад. І не гаварыце мне, што зараз я прыйду ў тое ж самае месца, з якога пачаў. Не, выглядае не так. Выглядае па-іншаму. Газіроўка. Газіроўка. Гэта замест ежы. Замест вады. Паліва для ліхтара ўжо браць не будзем. Добры выдатны выжывач. І не падзелішся з намі? Так, калі добра памятаю, гэта стыль апавядання мае назву Level Gate. У выпадку Сабнотыкі гэта трэба называць Budau Gate. Ну, па тыпу такога. Так.
Але ў цябе ёсць матывацыя будаваць, ну па тыпу рабіць тыя рэчы, якія ёсць у гульне, яны там не проста для прыгажосці. Так, я нейкія лакацыі. Узбярэжная шаша, гэта тое, што мне патрэбна. У нас ёсць варыянт зараз спыніцца і не ісці далей і адпачыць, таму што мы вельмі стаміліся. Альбо, ну так, мы ўжо запавольваемся. Пакуль яшчэ ноч. Для надвор'я. Надвор'е неблагое. Давайте рызыкнем, пойдзем спаць. У гэтым самым. Калі мы праспем 12 гадзін, у нас застанецца яшчэ дзень. Роўна дзень. Давайте отпочнем. Neo Scavenger? Я нават не чуў. Увогуле. Я бы зараз праверыў, але я жадаю яшчэ паглядзець, што... Ну, у мяне вельмі напружаны момант зараз з Alone in the Dark. Я потом хаценька пагляджу. Так. Ёсць. Па ежы. Давайте з'ядзім. Мне падаецца, у мяне занадта ежы нават. Мне столькі не патрэбна. Бляшанка свініны з фасоляй. Давайте яе выкінем. Гэтыя наборы... Нам таксама не патрэбна столікі, але не тое, каб ну 1,5 кілаграмы туды, сюды. Не, давайте, можа, пакінем. Будзем спаць зараз. Не думаю, што яны мне шмат зробяць. Так, ёсць где-небудзь. Так, адпачываем усе 12 гадзін, пакуль можам спаць. А можна біцца памерлай вёркай. Нагадаў. Хто-небудзь сачыць за гэтым самым Squirrel with a gun. Вавёрка са зброяй. Там, я не ведаю, ну, вельмі упор... Пашукайце. Squirrel with a gun. Я нават зараз хутенька кіну чатик. Squirrel with a gun. Мне падаецца так назва. Я могу зараз пераблытаць. Але яна дзесьці блізка да выхаду. Я не ведаю, мне прыкалдас такі, што я на гэта гляджу і думаю, што чаму бы не. Так. Яшчэ ежу. Працягваем з'едаць усё, што ў нас ёсць. Калі б не існавала Майнкрафт, гэта было б слушна, але зараз 98% выжывачоў шукаюць маюць будаўніцтва, якое дазваляе ствараць каменны малаток замест драўлянага малатка, ды прайсці 10 метраў далей ад базы. Ну, так. Я згодна. Выжывачы зараз маюць, ну, увогуле, увесь жанр вельмі хутка пачаў паміраць, калі усе пачалі проста паўтараць Майнкрафт. Ну, як? Можна сказаць, Майнкрафт у вялікай большасці сваёй, ну, не гледзячы на тое, што ён проста скампанаваў кампаненты і іншых гулін у шмат чым, але ён бацька амаль усіх выжывачоў. Ён вельмі паўплываў на індустрыю. Я вельмі глосна так сказаў, выжывачы былі і дагэтуль, але не ў такой вялікай колькасці. Дык вось гэтае агранічэнне па тыпу зрабіць проста іншую зброю і прайсці далей, у сабноцікі такога няма. У вас проста, ну, па тыпу, у вас няма градацыі прадметаў. У вас альбо ёсць гэты прадмет, альбо яго няма. У вас ёсць рызак, і зараз вы ўсё... Гэта як гэтае самае. Цвікадзёр, напрыклад, у Alone in the Dark. У вас ёсць цвікадзёр, вы можаце адчыняць дзверы. Некаторыя. Вось. Няма цвікадзёра 2.0. Ну, ёсць толькі цвікадзёр. Будаўніцтва так. Будаўніцтва базы гэта ўвогуле. Але я скажу, што вельмі вялікая, ну, ёсць вялікая праслойка гульцоў. Я толькі часткова, ну, ёй з'яўляюся, якія гатовы гуляць у гульню, калі ў ёй няма будаўніцтва базы, для іх гэта не мае сэнсу. Па тыпу, проста не мае сэнсу ніякага у гульні. Так. Neo Scavenger. Дык гэта гучыць прыкладна як Fallout. Хлопец прачынаецца ў свеце, якому настаў гамон. Не, наконт Squirrel with a gun, гэта проста для вас. Калі вам цікава парагатаць, паглядзіце трэйлеры Squirrel with a gun. Гэта ні да чаго, гэта проста вельмі дзівосная рэч. Такая гульня, якая не мае ніякага сэнсу, але чаму не? Так, там ёсць
вежа. Але мы, блин, літаральна мы не можам дазволіць сабе спыняцца. У нас застаўся дзень, а я не ведаю, куды я іду. Мы прытрымліваемся зараз з левага боку спецыяльна. Мы зараз выйшлі, адразу ідзем па гэтай дарозе, бо нам любы заварот на іншую лакацыю лева, а гэта хутчэй за ўсё туды, куды нам патрэбна. На мапе у нас атрымліваецца зараз вось такая сітуацыя. Мы на ўзбярэжнай шасе. Што ж такое сёння? Узбярэжная шаша, вось яна тут. Разбітая шаша, гэта наш наступны крок. Я не ўпэўнены, што яны звязаны. Можа, нам патрэбна, мы адразу трапім у пункт запусцення. Гэта будзе ідэальна. Нам патрэбна ў пункт запусцення. Squirrel with a Gun гэта нешта быццам сімулятар казы, але замест казы вавёрка з гарматай. Ну, па тыпу такога. Так, гэта вельмі добра апісвае гульню. Як жа нам пашанцавала. Ідэальнае надвор'е. Адзінае, што холадна. Замярзаць мы можам дазволіць сабе без праблем. А стамляцца не можам, бо мы запаволіваемся. І гэта толькі ўсход, так? Мы калі верыць, калі соненька узыходзіць тут роўненька, я не ведаю дакладна, як тут рухаецца ў гульне. Але калі так, то мы на правільным кірунку. На ідэальным кірунку, я так скажу. Ого! Ого, вы поглядите, якая локация. Яна же величезная. Почекайте-ка, у нас не была такая локация уже? Мне падаецца, мы были... самотная багна. Это яна была з вялікай колькасцю воды. Так, а куды нам тады патрэбна? Усё яшчэ кірунак на сонца. Прыкладна туды. Ну, дзе яно зараз знаходзіцца. Это атрымліваецца вось туды. То есть у тым напрамку. Трэба выйсці на дарогу і па ёй ісці, бо шаша нас павінна вывесці, куды нам патрэбна. Пост-метаіронія ў гульніку выйдзе з-пад кантролю. У гэтым жа сэнс пост-метаіроніі. Оу, я бачу крокі, яны вельмі нагадваюць мядзведзя. Я не ўпэўнены, ці атрымаецца ў мяне адпусціць мядзведзя гэтым самым пісталетам. Але павінен, бо выбару ў мяне няма. Так, мядзведзь усё вось прыкладна ў той напрамку. Не, гэта ў іншым напрамку ён топаў. Усё добра, у нас добра. Ён ішоў у іншым напрамку. Ён нават тут паеў нешта. І з'еў зусім. Толькі шкілет застаўся. Добра. Размінуліся з мядзведзем. Я бачу шашу, мне падаецца. Тут зараз ёсць невялічкая хаціна, але навошта мне ў яе заходзіць? Не навошта. Рыштунак мне не патрэбны. Ежа капае, таму ідзем далей. Вада. У яе не будзе вады, нам трэба будынак нейкі. У ідэале з туалетам. Нейкая крама можа падысці. Мядзведь ішоў ззаду наперад. Ён просто так, ён спрабаваў лёгка мяне так заблытаць. Это паляўнічы рух мядзведзя звычайны. Так, там воўк, там воўк. Але пофіг на ўсё. Ідзем у хату. Нам патрэбна вада. Крычыць ён. Пакрычы мне тут. Літаральна не глядзім нішто ў хаце, нам не спатрэбіцца ежа. Ідзем адразу до туалета. Унітаз. Ідэаль. У мяне ж нічога па адзенню такога пустога слота ніякага няма. Ёсць, на ногі. Давайте тады хуценька праверым. Медыкаментам не патрэбна што-небудзь было? Не?
Более сутішальныя няхай возьмем. Повязку возьмем. Так, давайте хутенька проверим яшчэ шукляткі. Можа будзе нешта апрануць на ногі. Яшчэ уцепліцца. Не. Няма. Яшчэ і сагрэемся за гэты час. Так, там шерстяныя шкарпеты былі. У мяне... у мяне альпіністкія, якія лепей. Можна раз прастрычся закон воўчай мудрасці. Я столькі воўчых мудрасцяў не набяруся. Я не па воўчы не мудры. О, яшчэ вода. Ежа. Што у нас яшчэ раз па ёй? Гэта павінна на дзень нам 100%. Так. Воўк сышоў. Кудаецца сышоў. Выходим до шашы и просто тупаем по дорозе. Это весь наш план. Калі сустрэнем нейкі завал, будем вырашаць уже. Все даволі просто. Вітаю, Сэнвелл. Не кожны твой сябра воўк, але кожны воўк воўк. Мудра. Один день 2 гадзіны. Для тых, хто магчыма толькі далучыўся і увогуле трошки што у нас па сітуацыі. У мяне засталося на выпрабаванні ўсяго 1 дзень і 2 гадзіны, як я сказаў. Мы знаходзімся ў лакацыі, якая знаходзіцца недалёка ад нашага пункта назначэння. Але я дакладна не ўпэўнены, як пераходзіць з адной лакацыі на другую. Таму спадзяюся, што па шашэ я зараз зайду куды мне патрэбна. Мне патрэбна на ўсходнюю частку вострава да ўзбярэжжа, на якім знаходзіцца маяк. З гэтага маяка мне патрэбна выстрэліць сігнальнага пісталета. І гэта мэта выпрабавання. Галоўнае. Ці атрымаецца, ці не ведаю. Просто часу няма. Мне пашанцавала з надвор'ем зараз. І мы можам ісці, не спыняючыся. Адзінае, што мы падмерзаем. На мінус. Так, хутчэй за ўсё ўвесь дзень, ну, паглядзім, як мы далёка будзем да маяка, але хутчэй за ўсё мы за дзень управімся, ёсць верагоднасць. Неба здальше выглядае быццам шпалеры, ну так, яно намаляванае, яно як, ну, як малюнак жа зроблена, в стылі такім. Калі... Блин, калі шаша завалена, далёк нам придется назад вяртацца, каб шукаць абыход. Ну нічога, датупаем. Як-небудзь. Варыянтаў не толькі шмат. Так, яшчэ раз пераправяраем. Тут ёсць у нас один стрэл. У нас ёсць яшчэ 4 фальшфеера і 2 марскіх фальшфеера. Добра. Святло нам яшчэ. У нас ёсць паліва для ліхтара. Такім чынам у нас ежа ёсць, адзенне ёсць. Можна выкідваць некаторыя рэчы, некаторы рыштунак. Давайте хутенька паглядзім. Можна выкидывать шклянкі гэтыя, бо вода у нас ёсць. Можна выкидывать топор. Можна швейныя наборы выкидывать. Ліхтары у нас ёсць. Вось гэта для зброі не патрэбна. Нож няхай будзе. Кінем трошечки рыштунку. Толькі у нас яшчэ вызвалілася 1,5 кілаграма. У чым это выпрабаванне? Дабрацца да гары воўка, забрацца на яе, сабраць сігнальны пісталет, а потым прыйсці з гэтым сігнальным пісталетам на маяк і стрэліць. Ідэя такая, што мы шукаем кагосьці, хто выжыў у гэтым новым сусвеце і спрабуем з імі неяк скантактавацца. Дэс 4 Oblivion меў нейкі квест на гэту тэматыку.
там мы мелі магчымасць увайсці ў чароўны малюнак. Я памятаю чароўны малюнак, але я не памятаю, што навошта мы туды хадзілі. Мне падаецца, гэта быў галоўны нават квест. Мне падаецца, па галоўнаму квесту трэба было ў Облівіоне ісці ў малюнак. Там быў не хаваўся нейкі чэл, наколькі памятаю. Дзе ў ім. Так, машина. Буратино таксама было. Так. Только не говорите мне, что тут завал зараз будзе. Боль вандроўніка. Зараз это будзе моя боль. Так, 1 гадзіна. Не 1 дзень. Пераход ёсць. Добра. Тут неяк зусім раздзяўбала, хутчэй за ўсё нам прыйдзецца шукаць нейкія абходы і разбітая шаша старого востраву так, паміж зонамі нешта там. Это быў побочны квест? Ну магчыма. Там знік славуты мастак, да яго можна просіць галоўнага героя адшукаць яго. Окей. Ну так, нешта было. Мне падавалася, што там неяк па тыпу хаваўся нейкі чэл у малюнку, і трэба было яго знайсці, пагаварыць з ім. Але гэта настолькі даўно было, што не вжыць. Я такі, дакладна там было такое. Так, шмат разваленых дамоў. Прытрымліваемся дарогі, бо па дарозе мы зможам знайсці далей выхад да наступнага. Гэта пераходная лакацыя нейкая. Ніякіх прыпасаў нам не патрэбна. Мы нават саграваемся зараз. Цудоўна. Яшчэ можна ж сабе паскорыць тым, што з'едзім што-небудзь. Давайте паядзім. І ваду пап'ем. По дорозе не пройдешь. Давай я пойду погляджу. И, мне наблизиться, як мага далей по дорозе и поглядеть, где можно выйти. Треба выходить. Будем шукать, где будем выходить. У гэтым сенс. Так, 1 дзень, 1 гадзіна. Час яшчэ ёсць. Нават калі зробім нейкую памылку, мы можем дазволіць себе 1-2 памылкі ў арыентацыі. Бо я лічу, мы дзесьці вельмі блізка ўжо. Галоўны злачынец. Там нешта было. Я ўзгадаў, з чым я пераблытаў. Там быў квест, які галоўны. Гэта вось якраз адзін з галоўных злачынцаў, дзесьці канец гісторыі самой. О, бляха. Холера. Так. Рызык инфекции, растяжение запястья. Так. Усвока. Антибиотики. Этот зародок не допомог? А чаму? Добра, а более суцішальная. Далей повязка. Далей антисептик. Далей зноў усвока расцяжэння. Добра. Они тебе сделали, у тебя есть 2 выхода. Альбо скончиваете выпробование, альбо нет. Только не говорите мне, что зараз яшчэ один нападзе. Я там моя зброя. Где мой пистолет? Вось, цудоўна. Так. Наше адзенне. Паглядзець яго стан. Стан добрый у ўсяго. Таму добра, ідзем далей. Зараз паднімемся яшчэ назад. Дарогу будзем аглядаць, што там з іншага боку.
Мне атрымаецца тут увогуле падняцца? А, вось па дрэву можна. Дакладна па дрэву магчыма, але можа я тут праціснуся. Вёска? Не. Дык вось думку скончыць па гэтаму, па Абливіяну. Там было, што яно вельмі проста падобна на намаляваны гэты сусвет, вельмі яркае месца, які па тыпу сам Абливіон, і ёсць па тыпу месца, якое выглядае як, ну, нармальна створаны сусвет. Там нехта са злодзеяў хаваўся у гэтым па тыпу створаным невялічкім стабільным Абливіяне. Нешта такое было, які памятаю. Вось гэты момант. Гэта я яго блытаю з намаляваным сусветам. Так, это завалено ўсё. Зразумела. Зараз будем шукаць выход. Так, там увогуле без шансаў. На гэтую халеру мы не ўзбяремся. Так. Тут тёпленько. Не, насамрэч, з-за таго, што адзенне вельмі плотнае і дае шмат абароны, нас воўк амаль не... Ну, то есть, так, ён нас куснуў, але гэта нават не блізкая да небяспекі. Так, яшчэ адзін руднік. Добра. Нас не цікавіць аніякі рыштунак. Фальшфееры яшчэ прытрымаем, але маглі бы, калі разлічыць іх добра, то маглі бы ад фальшфееру пазбавіцца. Зараз галоўнае праз гэтай руднік нейкі прайсці. Дала. Так, ну зноўку трымаемся левага боку. Я не думаю, тут павароты вялікія будуць. Не павінна. Угу. Навошта я гэта раблю? Я просто па звычцы ўжо па тыпу, о, можна агледзець, я буду аглядаць. А потым думаю, на халеру мне гэта патрэбна. Падземныя воўкі будуць, а лётаючы воўкі яшчэ... Чалавек. Добра, ну нам нічога не патрэбна, пойдзем. Лётаючыя, падземныя, вось гэтыя магмавыя воўкі. Воўкі. Так. А мы сагрэліся, тут цёпленька нам. Яшчэ ліхтара. Мне падаецца, што калі мы выйдзем у ту лакацыю, якая, ну, якую нам патрэбна, вось зараз, калі наш выхад будзе, то мы можам проста кінуць гэты ліхтар таксама, каб паскорыцца яшчэ. Хаця, ну, таму што хутчэй за ўсё нам не спатрэбіцца хадзіць па цемры. Альбо не рызыкаваць. О, выхад. Не, я не буду рызыкаваць. Бо калі мы трапім у сітуацыю, калі нам прыйдзецца яшчэ адпачынак адзін зрабіць. Пункт запусцення. Маяк. Бачце? Бачце? Я яго літаральна бачу. Добра, мы там, дзе патрэбна. 23 гадзіны засталося. Ну, 24 амаль. Усё, мы амаль зрабілі. Зараз галоўна не памерці ад нейкага мядзведзя, і ўсё добра. Мядзведзя можна будзе альбо фальшфеерам, альбо з гэтым находзіць. Я і мора чую. Ну, гэтая лакацыя, на жаль, у эпізодах не былі, а это адна з самых першых створаных лакацый. Я памятаю гару воўка, вось гэту лакацыю і адку яшчэ дзве нейкія, і ўсё, мне падаецца, у пачатку было. Ось, і то яны былі 10 ў 2 разы. Усе лакацыі былі значна менш за бягучыя, мне падаецца, нават і блізка не настолькі вялікія. Была адна нейкая вялікая, але яны ўсе адчуваюцца яшчэ больш, чым яны былі. Так. Цікава.
Нягледзячы на тое, што вакансію я гэту павінны ведаць, бо рабіў гэта выпрабаванне, вось гэта я не памятаю нейкае дроў. Невядома нейкія ўвогуле нешта не ўзгадваю, ні халеры з гэтага. Але мэта наша вось там. Ідзем. Маяк. Мы ўжо амаль прыйшлі. Так, я возьму ў рукі фальшфеер. Ну. Ось. Бо калі будзе воўк, у мяне мне будзе рэагаваць патрэбна будзе вельмі хутка. У папярэдні раз я не зрэагаваў, не зразумеў, што на мяне ўжо бягуць. Ось, напрыклад, як зараз. На табе. І ведаеце што? У мяне зараз фальшфеераў столькі, што я буду усімі раскідвацца. Бо кожны выкінуты фальшфеер гэта чвэрць кілаграма. Лідський вовк. Это його шлях. Такий шлях. Эта гора была асуджана, і свабода межавалі агародай з калючым дротам. Магчыма, гэта мы былі асуджаны, і гэта нас адгарадзілі ад гэтай гары. Можа, яна адзіная ні ў чым не павінная. Так, ну ўсё, гэта канец выпрабавання. Мы падымаемся на самы верх і страляем. Нават дзень застаўся, я думаю, мы не паспеем. Цікава, не памятаю маяка ўвогуле. Ён дакладна быў, але не ўпэўнены, што яго абсталяванне было нейкае ўнутры. Ночы не трэба дачакацца? У мяне 23... А, ну, в прынцыпе, для антуражу. Ну, давайте. Не, навошта нам гэта? І так прыгожа, давайте яшчэ глядзім. Патрон для стрэльбы. Прыгажосць яка? Яка прыгажосць, вы паглядзіце. Там карабельнікі замёрзлі. Так, там масток. Там царква нейкая, альбо нешта такое. Яшчэ далі яшчэ адзін мост. Я не памятаю эту тэрыторыю. Давайте замажем. Добра. Ну ўсё, страляем. Выпрабаванне пройдзена. Ваш час 6 дзён 1 гадзіна. Лепшы час 5 дзён 8. У папярэдні раз, я калі даўно праходзіў, гэта было 5 дзён 4 гадзіны. Але гэта было у гульне, у якой большасць механік, які вы зараз назіраеце, яна адсутнічала. Напрыклад, збіранне дроў было не па тыпу разламаць нейкую рэч у лесе знайсці, а проста выйсці на вуліцу, націснуць кнопачку, і ён пашукае на працягу палоў гадзіны, і з некаторай верагоднасцю вы атрымаеце сабе дровы. Вось прыкладна так гэта працавала. Далей кітабойнае месца. Не памёр і добра, я здзіўлены, што ў мяне атрымалася. Вы памятаеце, паспрабаваў гэтае выпрабаванне яшчэ перад пачаткам гісторыі. Я пачаў з выпрабавання, таму што мне падабаецца ідэя таго, што ты павінен выкарыстоўваць тое, што ў гульне, і трэба думаць, бясконца думаць. Паразіты засталіся ў жыванні, а не тут, на жаль.